Функцыянер БРСМ памагаты міліцыянтаў камуністы раптам падазраваны ў здрадзе дзяржаве. Рэжым ловіць ворагаў сярод сваіх. Уладзіміру Цюхаю пагражае да 25 гадоў зняволення. І сам ён цяпер пройдзе праз тое, што чыніў, напрыклад, для нашага журналіста Алеся Баразенкі. У часе суда над ім у 2008 годзе праўладны актывіст забіў залу студэнтамі, каб туды не маглі трапіць сваякі і паплечнікі журналіста. Ды нават моцна штурхануў маці нашага калегі. Быў Цюхай замяшаны і ў педафільскі скандал. Сістэма не скрэсліла вернага служаку, аднак хіба вернага не зусім. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пасасонны, і ў нашым выданні. Беларускія палітыкі дамагаюцца спрашчэння, а рэчаіснасць брутальная. Сотні ў чэргах на мяжы, а цяпер Літва забараніла ўвоз нават харчоў і пітва для ўласнага карыстання. Санкции, да, против России, но Беларусь также они полностью затрагивают. Беларуская эканоміка ў лічбах і фактах. Даследчы цэнтр Бірок абнародаваў вынікі маніторынгу за гаспадаркай. Інфляцыйны ціск, які ўжо адбываецца, але які пакуль стрымліваецца вось гэтым адміністраваннем штучным атрактыўным цэнаў. Адказ Лукашэнкі у Беларусі сцягваюць войскі да мяжы з Украінай. Гэта рэакцыя на дазвол біць па расійскіх цэлях на беларускай тэрыторыі з заходнімі ўзбраеннямі, паведамляе Байпол. Украінцы могуць у адказ, напрыклад, ліквідаваць мозырскі НПЗ. Часам сотні чакання, цяпер існы абсурд. Пры ўездзе ў Літву з Беларусі прымушаюць выкінуць любую ежу і пітво. Таксама ваду, якія людзі ўзялі у дарогу. Падарожнікі не крыюць абурэння, а ў мытнай службе краіны нічога дрэннага ў гэтым не бачаць, ды спасылаюцца на літару закона. Без адказу, аднак, застаюцца пытанні, каму такі закон служыць і як эканамічна аберагае краіну ад бутэлек з напоямі ды пачак з зефірам. Ну і галоўнае, як б'е па рэжыме ў Менску. Ірына Юр'ева. На мяжы Беларусі з Літвою захоўваюцца вялікія чэргі з аўтамабіляў. Агулам у двух дзейных пунктах пропуску на 14-ю гадзіну 4 чэрвеня чакалі выезду з нашай краіны амаль 200 легкавікоў. Аднак цяпер не так уражваюць фотаздымкі шматкіламетровай чаргі на літоўскіх памежных пераходах, як горы бутэлек, пакетаў і скрыняў, якія застаюцца пасля дагляду мытнікаў. Вось як гэтую сітуацыю апісваюць людзі. Каменны лог. На мяжу прыехалі а 23:15. На дагляд багажу кожнага аўтобуса ішло прыкладна 1,5–2 гадзіны. Правяралі абсалютна ўсё, і ўсе прадукты, лекі ішлі ў смецце. Прымушаюць выкідваць усё. Печыва, квас, закрытыя бутэлькі з вадою. Можна правесці толькі паўбутэлькі вады адкрытай. Трасуй торбы поўным ходам. Бачу, што цэлымі скрынямі забралі баржомі і квас лідскі. Торбы агромністыя з прадуктамі ў смецце. Асабліва пільны агляд праводзяць у межах забароны на ўвоз у Літву сельгаспрадукцыі і кармоў з Беларусі і Расіі, што пачала дзеяць напярэдадні. У спісе, які распрацавала Міністэрства сельскай гаспадаркі і зацвердзіў урад Літвы, каля 3000 тавараў. Сярод іх прадукты з мяса, рыбы, крупы, садавіна і гародніна, цукровыя кандытарскія вырабы, а таксама алкагольныя і безалкагольныя напоі, тытунь. Правозіць такія тавары дазваляюць толькі транзітам, які трэба пацвердзіць дакументальна. Вот это вот ограничение, оно прежде всего, скорее всего, направлено против, опять-таки, такие как бы санкции, да, против России. Но Беларусь также они полностью затрагивают, потому что отделить, да, вот импорт, который идет из Беларуси, и импорт, который идет из России, невозможно, и зачастую под видом тех же белорусских товаров перевозились российские товары. Фактычна ж забарона літоўскіх уладаў закранула не толькі буйных дастаўцаў сельскагаспадарчай прадукцыі з Беларусі і Расіі, але і звычайных грамадзянаў, якія вымушаныя выкідаць нават мінімальныя сабойкі. Аднак літоўская мытня не бачыць праблемы ў гэткіх жорсткіх захадах. Импорт запрещен. Транзит может быть. Импорт запрещен в Литву. Вот так написано таких продуктов. И вы там имеете один бутерброд, об этом нигде не говорится. Ну, можете. Есть этот бутерброд до границы.
Праўда, у пісьмовым адказе на запыт нашага тэлеканалу тлумачэнне наконт абмежаванняў для фізічных асобаў больш канкрэтызавалі. Літоўская мытня інфармуе, што выконвае пастанову ўраду Літоўскай рэспублікі, у якой не прадугледжаныя выключэнні, у тым ліку для фізічных асобаў. На сітуацыю адрэагавалі дэмакратычныя сілы Беларусі. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі заявіў, што ўжо звязаўся з МЗС Літвы, каб звярнуць увагу дыпламатаў на праблему. Гэтыя захады яны б'юць па беларусах, па людзях, па фізічных асобах, якія фактычна павінны несці гэты цяжар адказнасці за дзеянні рэжыма, пры тым, што сам рэжым стаіць у баку і пасміхаецца ад гэтай сітуацыі. І мне, конечно, цяжка тут тлумачыць логіку літоўскіх уладаў. Я таксама думаю, што нам трэба даць ім час і прастору для таго, каб все ж таки правесці ўнутраную працу. Сёння пачало дзеяць яшчэ адное абмежаванне для беларусаў, уведзенае літоўскім бокам. Цяпер вывезці легкавікі, якім меней за 5 гадоў, з еўразвязу ў нашу краіну можна толькі пры наяўнасці пакету пэўных дакументаў. А менавіта пацвердзіць, што аўто ў далейшым не перапрададуць у Расею. Ірына Юрыва, Белсат. А цяпер мяжа, але ў іншых суседзяў пералом спаду чэрапа і пашкоджанне вачніцы. Чарговы польскі памежнік паранены ў выніку нападу мігрантаў. У раёне Белавежы блізу дзясятка нелегалаў з беларускага боку закідвалі польскі патруль камянямі і галлём, распылялі газ з балончыка. Галіна трапіла памежніку ў галаву. Цяпер ён у больніцы у цяжкім стане. Дактары спрабуюць выратаваць вока мужчыне. Гэты напад ужо 4-ты за кароткі час. Напрыканцы траўня на польска-беларускай мяжы 2 польскіх памежнікаў ударылі ножом, яшчэ аднаго разбітай бутэлькай. Агулам жа сёлета 8 афіцэраў памежнай службы Польшчы пацярпелі ад нелегалаў. І ў працяг тэмы ў Польшчы затрымалі беларуса. Мужчына прадаваў фальшывыя запрашэнні на працу, зарэгістраваныя ажно 6 фірмаў з офісамі ў Лодзі і Беластоку. Існавалі толькі на паперы. Але выдалі прынамсі 2000 працоўных запрашэнняў. Адно з іх выклікала падазрэнні ў генеральнага консула Польшчы ў Берасці. Арганізатару нелегальнага бізнесу пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. А што адбываецца на самой мяжы у кароткім сюжэце? Ситуация на адзіным пункце пропуску на беларуска-польскім памежжы застаецца складаная. Раніцою чарга на ўезд у еўрапейскую краіну налічвала 58 аўтобусаў, 400 легкавікоў і 300 фураў. Палепшыць становішча магло б функцыянаванне прынамсі яшчэ аднога памежнага пункту. 24 траўня прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заяўляў пра магчымае ўзнаўленне працы баброўнікаў. Аднак напярэдадні польскі міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі паведаміў, што пакуль гэтага не адбудзецца, бо Лукашенко і Путін працягваюць весці гібридную вайну супраць Еўропы. Сёння ж Польшча мусіла аднавіць буферную зону на адным з участкаў мяжы для ўмацавання абароны ад нелегальных пераходаў з боку нашай краіны. Але ў Міністэрстве нацыянальнай абароны пастанавілі яшчэ правесці кансультацыі з мясцовымі ўладамі. Пры гэтым ад прапанаванага раней умацавання мяжы Польшчы з Беларусью і Расеяй з дапамогою мінных палёў польскія ўлады адмовіліся. Рэжым рэагуе. Падраздзяленні сілаў спецыяльных аперацый перакідваюць з Гарадзенскай вобласці на украінскую мяжу. Гэта адказ на тое, што збройныя сілы Украіны атрымалі дазвол біць заходняй зброяй па расейскай тэрыторыі ды расейскіх вайсковых аб'ектах. А гэта азначае і на тэрыторыі Беларусі. Звесткі пра перамяшчэнне вайскоўцаў падае Байпол. Мы памятаем, як выступаў Церцель і казаў, што там дыверсанты з Літвы хочуць прыйсці там і зрабіць дыверсію на атамнай электрастанцыі. Ось. Таму яны выконвалі гэтай задачы месяц-два і была ратацыя. Ось у такіх умовах. Цяпер, калі Злучаныя Штаты Амерыкі дазволілі Украіне ўжываць сваю зброю на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, было прынята рашэнне іх направіць на украінскую мяжу, бо беларускія вайскоўцы вельмі баяцца таго, што Украіна можа ўжыць гэту зброю і па тэрыторыі Беларусі. Бо калі з тэрыторыі Беларусі будзе зноў праведзена якая-небудзь ужыта зброя расіянамі, напрыклад, то украінцы могуць у адказ
Напрыклад, ліквідаваць мозырскі НПЗ ці яшчэ якія-небудзь вайсковыя часткі, якія знаходзяцца паблізу мяжы. У Менску кажуць пра эканамічную стабільнасць, рост і беларускую зялёную выспу. Але што б не казалі лукашэнкаўскія эканамісты, стагнацыя эканомікі працягваецца. Адно графікі не зніжаюцца, а паказваюць павольны аднаўленчы рост. Даследніцкі цэнтр «Бюрок» прэзентаваў матэрыялы маніторынгу эканомікі Беларусі. Якімі сёлета будуць асноўныя эканамічныя паказнікі, а таксама заробкі ды інфляцыя, а таксама як насельніцтва ацэньвае эканоміку краіны і свой уласны дабрабыт. Юлія Цяльпук. На 16% знізіліся доходы ў чацвёртай часткі апытаных у траўні даследнікамі цэнтру «Бюрок». У анкетаванні онлайн удзельнічалі 1002 рэспандэнты з розных гарадоў Беларусі. Адзначылі, што доходы зменшыліся перадусім праз рост цэн і меншую колькасць замоваў у арганізацыях. Матэрыяльны стан траціны пагоршыўся, а для дарагіх пакупак яшчэ не настаў час. О том, что время благоприятно, говорит только 17%. В то же время о том, что сейчас благоприятное время для сбережений, говорят только 23% респондентов. Па выніках апытання паводле метадалогіі Росстату і Еўрастату даследнікі вывелі індэкс спажывецкай упэўненасці. Ён ілюструе настроі і чаканні хатніх гаспадарак, тлумачыць стратэгію спажывецкіх паводзінаў насельніцтва. У Беларусі індэкс больш пазітыўны, чымся ў Расіі, хоць і ўпаў на 1,2% пункта, а ў Расіі скочыў на 6% пунктаў і працягвае рост. Сярод галоўных выклікаў экономики люди отзначили. Первые по популярности – это более половины респондентов сообщают, что они замечают отток квалифицированных кадров из страны. Также около половины говорит о влиянии санкций. 40%, 45% говорит о том, что они видят в качестве вызова войну. На чацвёртай пазіцыі упадак у гандлі з заходнімі краінамі. Адчуванне людзей трапнае, кажуць даследнікі. Айчынныя тавары ў асноўным прадаюцца на ўнутраным рынку. Экспарт накіраваны перадусім у Расію, але нестабільны, што можа ўплываць на выручку. А на інфляцыю ўплывае між іншага курс расійскага рубля. Для инфляции в Беларуси формируются условия к некоторому, даже не к некоторому, а к нормальному такому ускорению. Сдерживать его перенос в цены продолжит ценовой контроль, то есть в базовом сценарии предполагается, что он сохранится в довольно-таки жесткой форме, как минимум до конца, видимо, электоральной кампании. Простыми словами, отпустить цены могут только после так званых президентских выборов. Паводле Анатоля Харитончика, по выніках года офіцыйная инфляция не перакрочыць 7%, а валовый унутраны продукт может сягнуць 3%, что стало нечаканасцю для аналітыкаў. Галоўны чыннік гэта спажывецкі попыт, менавіта ён галоўны рухавік таго, што адбываецца сёння ў эканоміке. Адна з такіх зусім простых інтэрпрэтацый, магчыма, празмерны спажывецкі аптымізм. Таксама другая па важнасці тэндэнцыя некаторы росту попыту з боку Расіі, што дазволіла вярнуцца на тыя максімумы паставак, якія былі дзесьці да сярэдзіны 23 году. Дмітрый Крук у сваёй прэзентацыі вылучае дзве галіны: сельскую гаспадарку, якая показала незалежнасць ад попыту росту ў першым квартале года, і IT, што перастала падаць, адскочыўшы ад узроўню да пратэставага 2019 года. У выпадку IT, калісьці гэтае дно павінна быць дасягнутае. То бок не ўсе айцішнікі з'ехалі бы з Беларусі, нейкія кампаніі знайшлі, як працаваць з сваімі кліентамі з Беларусі, хтосьці пераарыентаваўся на Расію. Але ўсё ж невядома, дзе паставіць кропку ў гразе расці нельга спыніцца, канстатуе аналітык. Сярод сімптомаў хваробы беларускай эканомікі застаецца дэфіцыт працоўнай сілы, хутчэйшы, чым вытворчасць працы, рост заробкаў, пагаршэнне фінансавага стану прадпрыемстваў і дэфіцыт плацежнага балансу. Юлія Цяльпук, Белсат. Змяняем тэму. Прывіваць у навучэнцаў павагу да дзяржаўных сімвалаў. Чыноўнікі ад адукацыі збіраюцца ахапіць гэткай працай школьнікаў, дашкольнікаў, а таксама іхных бацькоў. Міністэрства адукацыі Беларусі ўжо даслала ў абласныя ўпраўленні адукацыі ліст з адпаведным патрабаваннем. Тэкст, уласна, гэтага ліста аб'яднання былых сілавікоў «Белпол» даслала выданню «Медыазона».
Паводле патрабаванняў дзяржаўны сцяг і герб павінны размяшчацца ва установах адукацыі ў эстэтычна аформленых месцах. Пры прыёме ў піянеры ці БРСМ дзеці павінны даваць клятву на вернасць гэтым сімвалам. Зусім малым належыць купіць цацкі і настольныя гульні, якія б фармавалі павагу да лукашэнкаўскіх сімвалаў. Апроч таго, чырвона-зялёную промапрадукцыю прадпісана дарыць за добрую вучобу і працу, а таксама маладым на вяселля і прызыўнікам у войска. Пераносімся ў замежжа. Аб'яднаная Еўропа пражывае тыдзень, што вызначае палітыку на бліжэйшыя гады. У краінах еўразвязу пачаліся выбары ў еўрапейскі парламент. Палітыкі агітуюць, але выбарнікі зазвычай у гэткай кампаніі малаактыўныя. У мінулых выбарах у 2019 годзе ўдзельнічала толькі палова тых, хто мае права голасу. Якое значэнне выбары ў гэты парламент маюць для еўразвязу і як пасля іх зменіцца стаўленне аб'яднанай Еўропы да нашай краіны? Ірына Дарафейчук. У Еўропе абіраюць дэпутатаў у еўрапейскі парламент. У бальшыні краінаў выбары пройдуць у найбліжэйшую нядзелю. Партугальцы ж пачалі галасаваць яшчэ ў мінулыя выходныя. Партугалія належыць еўразвязу, таму аддаць свой голас важна, каб мець уплыў не толькі ў Партугаліі, але і ў еўразвязе ў цэлым. Мы ў Еўропе. Мы павінны быць добра рэпрэзентаваныя ў еўразвязе. Таму мы павінны галасаваць. У абавязкі еўрапарламенту ўваходзіць прыняцце ўсіх законаў аб'яднанай Еўропы супольна з радай еўразвязу, зацвярджэнне еўракамісіі і абранне яе старшыні, а таксама кантроль вышэй згаданых еўрапейскіх структураў, фармаванне бюджэтнай камісіі ды зацвярджэнне агульнага бюджэту. Гэтыя выбары яны з аднаго боку тычацца нібыта агульных еўразвязаўскіх пытанняў, а з іншага боку гэта ўсё ж такі тэст і, так бы мовіць, часам санкцыя адносна кіроўных урадаў, кіроўных партыяў. То бок гэта спосаб замерыць стан грамадскай думкі. Выбары ў еўрапарламент ладзяцца кожныя 5 гадоў шляхам усеагульнага галасавання. У 27 краінах-чальцах маюць права галасаваць каля 370 мільёнаў выбарнікаў. У парламент абяруць 720 дэпутатаў. Месцы размяркоўваюцца паміж краінамі прапарцыйна насельніцтву. Я думаю, што еўрапейская народная партыя правацэнтрысцкая застанецца найбуйнейшай групай і наймацнейшай сілай. Будзе мець права вызначаць парадак дня ў еўрапарламенце. Мы чакаем, што доля галасоў левацэнтрысцкай групы ў еўрапарламенце, сацыялістаў і дэмакратаў трохі знізіцца. Знізіцца таксама і доля цэнтрысцкіх групаў, а таксама зялёных. Гэтак новы еўрапарламент можа стацца больш правым за папярэдні, што так ці іначай прывядзе да некаторых змяненняў у стасунках і стаўленні да беларускага пытання. Прыярытэтам можа стаць больш не прасоўванне дэмакратыі, а больш пытанні міграцыі, бяспекі. А на практыцы гэта выліваецца ў тое, што прымаюцца нейкія абмежавальныя меры, якія, калі іх прымаюць, уяўляюць сабе нейкіх мігрантаў з Блізкага ўсхода, якія там кагосьці рабуюць, забіваюць, таксама вельмі стэрэатыпна. А на практыцы гэта можа біць па нейкіх беларускіх палітычных мігрантах. Але ўсё адно ў еўрапарламенце застануцца тыя, хто падтрымлівае і спрыяе беларускім дэмакратычным сілам. Таму можна спадзявацца, што пагадненне пра супрацу паміж еўрапейскай структурай і беларускімі палітыкамі ў выгнанні працягнецца. Гэта беспрэцэдэнтнае пагадненне, калі еўрапарламент падпісвае такую дамову не з уладамі, якія сядзяць у сталіцы, а з уладамі вось такім, мякка кажучы, больш складаным стане. І мне здаецца, сам гэты факт пісання такога беспрэцэдэнтнага пагаднення, і он дэманструе так і прыязнасць еўрапарламента, і гатоўнасць да супрацы, прычым супрацы сістэмнай. Хоць дэкларацыі еўрапарламенту не так моцна ўплываюць на замежную палітыку ў цэлым, бо не маюць юрыдычнай вагі, важна, каб дэпутаты заставаліся скансалідаваныя між сабой і прымалі ўзважаныя рашэнні. У інтарэсе Беларусі, каб позіркі еўрапейскага звязу былі скіраваныя у бок нашага рэгіёну, каб абяцаная палітыка пашырэння працягвалася і каб еўрапейскі звяз сапраўды адыграў сваю стабілізацыйную ролю, якую ён граў у цэнтральнай Еўропе у адносна нашага кантыненту. Папярэднія вынікі цяперашніх выбараў абвесцяць увечары ў нядзелю. Ірына Дарафейчук, Белсат.
7 гадоў няшмат для чалавека, але цэлае багатае жыццё для тэлепраграмы. Роўна 7 гадоў таму адбыўся першы эфір нашых калегаў з расейскамоўнай рэдакцыі. Вот так. Было толькі 15 хвілінаў эфіру ў запісе. Цяпер 2 гадзіны жывога эфіру штодня. А таксама адмысловыя выпускі, інтэрв'ю, праца ў гарачых кропках, гатовасць увайсці ў эфір фактычна імгненна. І гэтак 7 гадоў запар. Ды амаль 1,5 мільёны падпісчыкаў на канале ў Ютубе. Сімвалічна менавіта сёння вот так атрымаў доўгачаканы залаты гузік Ютуба. Яшчэ за даўні мільён падпісчыкаў. Аліна Скрабунова. Гэта наш белсатаўскі ньюзрум. Менавіта тут пішуцца навіны, рыхтуюцца праграмы і здымаюцца некаторыя выданні. І не толькі па-беларуску. Плячо да пляча мы працуем з калегамі з расейскамоўнай рэдакцыі праграмы «Вот так», якой сёння спаўняецца 7 гадоў. Пачынаў «Вот так» усяго з 15-хвіліннай навінавай праграмы, што выходзіла 5 разоў на тыдзень. На той час каманда была зусім невялікая. Над выданнямі працавалі 3 журналісты – Маша Макарова, Ігор Віняўскі і Юрый Салодкі. Галоўная мэта была гэта замяніць людзям тую павестку, якую транслюе федэральныя каналы расійскія, пракрэмлёўскія каналы. Мы прыйшлі са сваёй павесткай, мы прыйшлі, можна сказаць, на тэрыторыю Расіі са сваёй павесткай і распавядалі праўду пра сітуацыю ўнутры Расіі, мы распавядалі праўду пра палітыку Крамля па-за межамі Расіі. Аднак не ўсім гледачам Белсату прыйшлося даспадобы з'яўлення ў эфірнай сетцы каналу расійскамоўнага зместу. Часто можно пожить, что вот так ствараўся дзеля таго, каб русифікаваць Белсат. Это абсолютно неправда. Вот так ствараўся дзеля таго, каб зрабіць базу, падставу, платформу, дзеля таго, каб з часам выдзеліць гэты праект у асобны тэлеканал на рускай мове, у якім на базе Белсату расіяне, беларусы і украінцы змагаліся б з расійскай дэзінфармацыяй і прапагандай. Пакрысе каманда праграмы разрасталася, што дазваляла рэагаваць на самыя важныя сусветныя падзеі. Журналісты асвятлялі пажар у зімняй вішні ў расійскім Кемераве, пратэсты ў Расіі. Дзякуючы імгненнай рэакцыі вотакаўскай рэдакцыі, Белсат стаўся першым беларускім выданнем, якое ў рэальным часе апавядала гледачам пра поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну, чаго не пакінулі без увагі расійскія ўлады. У Расіі у нас існавала сетка корэспандэнтаў з захаду на ўсход амаль у кожным буйным горадзе. Пасля ўварвання Расіі ва ўкраіну большасць людзей засталася на тэрыторыі Расіі, але сышла ў падполле, скажем так, і працягваюць для нас працаваць, працягваюць рабіць для нас відэа, не паказваючы свае твары, не называючы сваіх прозвішчаў. Меней як за месяц вайны ў рэдакцыі сфармавалася шырокая сетка украінскіх журналістаў, што дазваляе дасюль асвятляць злачынствы расійскіх вайскоўцаў ва ўкраіне. Мы маем свежий материал з міста Дніпро. Мы маем свежы матэрыял з горада Дняпро, куды прыляцелі 2 расійскія ракеты. І наш корэспандэнт з Дняпра будзе рабіць прамое ўключэнне. Гэта вельмі важна, бо глядач вачыма нашых корэспандэнтаў можа быць прысутным у месцах тых падзей. Ён можа ўласна ўбачыць, што перажываюць людзі ва ўкраіне падчас вайны. Гэта праўда і гэта наш эксклюзіў. Такім чынам, у свой 8-й год вот так уваходзіць вялікай інтэрнацыянальнай камандай асобаў, аб'яднаных адзінаю мэтаю – данесці праўдзівую інфармацыю да гледача. Гэтае месца стала нейкім такім safe space-ам, якое дапамагло, па-першае, ніяк існаваць у сітуацыі, калі твая краіна вядзе агрэсіўную вайну супраць суседняй краіны. І зараз гэта дае мне сэнс. Зараз я разумею, для чаго я тут, што я раблю. Дбайнасць і стараннасць каманды адзначаюць і гледачы. Летась YouTube-канал праграмы займеў мільённага падпісчыка, што прынесла рэдакцыі залаты гузік. Аліна Скрабунова, Белсат.